Вітаю всех! Мы працягваем наш пацыр па Паўночнай Амерыкі. У мінулы раз мы трапілі ў новы рэгіён. І тут якаясьці новая гісторыя з Фрэджайл. Тое, што яна тут дастаўляла многа пасылак, яе служба, но потым усё... Ой, божахна. Ужо мне пішуць паштоўкі. Карацей, тут новая гісторыя з тым, што яны тут дастаўлялі, аб'ядналі гарады, но потым тэрарысты гэтыя два гарады, я бачу, дзякуй сам, гэтыя два гарады разбамбілі ядзернай зброяй старой. Вось. І зараз мы будзем першыя нашы крокі ў гэтым рэгіёне рабіць. Вось. Пыц. Калі што, можам тэлепартавацца ў стары рэгіён, як я зразумела. Што тут пішуць? Judge Button. Добра, гэтаму бункеру нават не трэба. Ён піша, як яны ўжо нямножка слазяць з штучнага аксітацына, таму што мы ім дастаўлялі гэтыя пілюлі. І, мабыць, ім ужо хутка і не трэба будуць гэтыя дастаўкі. На спажытак, карацей. Ну і нагадваю зноў, што гэта лонгплей, я нікуды не тараплюсь, я ўсё даследую, ўсё чытаю, і вось гэта ўсё. Проста адпачываю. У партовым вузле таксама ўсё добра. Яны пачынаюць працаваць як порт, дастаўляць, і вось гэта ўсё. Ну і да іх даходзяць цяпер інфармацыя і пасылкі. Ну і вот мы зараз у гэтым вузле Лейкнот азёрнай. Дзякуй, што ты прыйшоў і падлучыў нас. Мы тут уже 2 гады у пацёмках сидзім. І яны не бачылі, ніхто не павярнуўся з калоны, якая пайшла далей на захад. Толькі сообщение некалькі атрымывалі ад іх, но саміх гэтых людзей, якія туды ішлі, яны не бачылі. Яны ўжо пачалі здавацца, што ніколі не прыйдзе другая фаза экспедыцыі, другая хваля. Вось. І што гэты Кюпід, якой трэбен для падлучэння, яго ніколі не скончаць, не распрацуюць.
Дадзеныя. Мгм. Мгм. Тут просто опісваецца, як яны тэставалі першую версію Кюпіда паміж цэнтральным вузлом і сталічным вузлом. Ну і тое, што вось яны ўжо скончваюць працу і шукаюць Сэма. Калі людзі чуюць пра мулаў, першыя думкі ў іх гэта што гэта проста гэтыя як наркаманы, якія звар'яцелі ад жадання скрадваць прыпасы, якія нам так патрэбны для выжывання. Но аднойчы мулы былі прафесіяналамі, і некаторыя з іх дагэтуль імі з'яўляюцца. Некаторыя з іх нават і сапраўды падпрацоўваюць кур'ерамі. Fragile Express іх наймала. Таксама і іншых незалежных кур'ераў. Тыя, якія жадаюць злезць з гэтай іглы, намагаюцца прыяднацца да якойсьці арганізацыі з вельмі моцным кіраваннем і падтрымкай, каб яны цябе жорстка кіравалі і не давалі ні на шаг адысці. Окей. Ну что, пошли? Биби, ты меня чуешь? Чуешь? Гэта татка. Sam, access the Lake Knot City delivery terminal. Weapons will be locked until departure. All clear. Sam, to review. Your present objective is to extend the Cairo network from Lake Knot City to South Knot City. To that end, you'll need to utilize prepper shelters as way stations. Frankly, it won't be easy. Fragile's tried to get some of them on board, but you know how preppers are. More than a few won't want anything to do with the UCA. So we've got to prove to them they're better off with us. Figure out what they need and what we can provide, and then deliver. Do that, and they just might agree to join us. All right, get to it. The list of orders is on the terminal. Fragile ўжо паспрабавала звярнуцца да прэпераў у бункерах. Людзей, якія, проста жывуць асобна, но яны амаль не ўсе гатовы к гэтаму, к супрацоўнічеству, так што трэба будзе самім там разбірацца.
Прабачце, што мне яшчэ ёсць. Ну, гэта мне не патрэбна. Штосьці новае можна сфабрикаваць? An empty container tagged with a fake ID, aka decoy cargo. Could be useful Приманка. for fooling folks who can't get enough of other people's deliveries. Бачу. Гэта каб мулаў прыманіваць. Фейкавы кантэйнер. Окей, ну что ж, берем. This is a somewhat unusual order. You're going to want to review the key points in the summary. Ну, я бачу. Груз хрупкий, треба обережно. Я, мабуть, тоді одну лесенку возьму. Потому что я бачила, там было написано, что гэтай у горы пойдем. Мотоцикла тут нема, на жаль. Have a pleasant journey. Safe travels. You're passing through mule territory. Move fast and quiet. Because if they see you, if they catch you, to think that their parents were porters like you who risk life and limb to try and keep our country together. And now their broken children carry on the work without any understanding of what it once meant. It's a ritual to them, the delivery, an insatiable addiction. And they'll be coming for you to get their next fix. Так тут близко. Тыц-тыц. Ну, як-небудь дойдем зараз. Калі што, у нас є веревка, якой мы можем гэта парыраваць. Вельмі эффектыўна. Тут что-то пройти.
Weapons restrictions lifted. Ну, ось так пойдем. Перший, другой, третий. This one's for you. Хтось типа будував Thanks for the help. Today's a good day. музичку. Тут прям будують щось. Давайте занесем. A highway used to run through there back in the day. Ранее The тут first было expedition шоссе. team left behind a paver, but to finish the job, you'll need more than that. Гэта першая экспедицыя яго тут залишила. Треба зараз сюди туди матеріали принести. Я ще 700 металла Distro centers and the і like are 600 stocked with materials you смоли, can use to по-моему. fabricate equipment. You can also take what you need to build structures. That said, there are limits to what each facility can spare. Check their journals to see what they are. Споткнулись. Мене бачить. Ну, ладненько. Ой. Так, время ближнего боя. Давай. Что? Меня забили, покуль я была у анимации. Меня обмуровали. Вау. Мне что, теперь треба буде у їх стырить все, что можно стырить.
Ну, хоть Бибика не втурили. Иди сюда. Я натиснула. Все? Там есть 6. Голограмма? Я зараз гэтыя все матэрыялы беру, просто каб сюды іх скінуць. Пабудаваць дарогу. Тихо, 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 отстаньте. Все. Все добре. Ну, они там стоят. Ладно, сховаюсь тут.
Пошли далее. Зараз пойдем, побудуем нам шоссе. Флешечка. Ой, я сподіваюсь, что я донесу. Ладно, не донесу. Окей. Пин. Не. Вот так. До речі, у мене пропанова. Я зараз тут все скину. Все. Побегу туди далеко. Там заберу все материалы. Несу их сюда, и худшее всего тут уже все будет. И побегу туди далі на ту кнопку. Что тут самое тяжкое? Бум. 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 Угу. Так, боти мені не потрібні. Метали сюди.
Металлы сюды. Керамика сюды. Металлы сюда. О, там гора. Тільки побачила. Тримається ось. Кераміка і кераміка. Пошли туди далі. Оставалось так близко, так далеко. Ну ладно. Второе шоссе. Yep, that was definitely my back. Все добре, ми вже близько. Это тут мои речі лежали. Яны нікому не патрэбныя, на жаль, былі. Я вас всех забила, так что можете нават не сканаваць уже. Выбачаюсь, интернет вылетел.
Стит. Зараз ісправлю назву стрима. Цікаво, можна тут переподключиться? Тыц. Ну ладно. Больше металлов не треба. Цікаво. Alright. Gotta be a Starbucks around here somewhere. Сэм такой смешный. Повинен быть 10 Starbucks. Угу. Так. Стоп. А хотя... Давайте-ка... Вот так зробим. О, мы уже амаль тут.
ручей. Ми зараз на території, яка не підлучена до сетева, тому зараз треба їх підлучити, коли вони хочуть. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Fragile Express. Unit Evadeva. Delivering cargo. Thanks. Sam Bridges, I presume? I've heard of Дякую, Сэм Бриджес, так? the Я man чув про trekking тебе. across the country trying to reconnect folks. Чоловік, який подорожнішає по країні і намагається Times been об'єднати tough людей. without Fragile Express to handle deliveries. Let me just check the cargo. Huh. Wow. You took really good care of this. I'll let Bridges know how the V&V testing goes. Thanks again. Він від тестування Кості. I need you to understand something. Мені треба, каб ти щось зрозумів. Гэта про You might Фреджайл. have heard she helped terrorists. That she didn't care Магчыма, who ти got чув, hurt. што яна тады But I'm telling you, that's дапамагала gotta be тэрарыстам? bullshit. Her and her people put their lives on the Ну, line to гэта get us ложь. what we needed. Яна She's і a hero її through and through. людзі дапамагалі нам у цяжкія I моманты. was born in the Яна shelter. герой. The only world I've ever known Так is што я не within верю these ў гэта. walls. Я нарадзіўся ў бункеры, так што ўсё, што я ведаю, гэта гэтыя муры. But if that Cupid connects me to everyone else, I won't have to. So yeah, I want to join the UCA. I want to see what I've been missing. Так што калі вы гаворыце пра старую Амерыку, то я не ведаю пра што вы, но я хачу даведацца, таму давай прыяднай нас мяне. Хачу ведаць, што я упускаю. Дизайн для скелета. Дымовая граната. Новые дадзеныя. Гэта зона падлучана да сеціва. Бачым структуры іншых персонажаў. О, і яго інжынера лепей My бачна. standalone 3D printer is capable of chiral printing. Цяпер мы можам выкарыстоўваць 3D принтер з дапамогай хіральнай сеці. Build America one piece at a time. In the meantime, I can use the network to see what's going on in the cities. Track mule and terrorist activity. It's like you brought me the whole wide world in that package. Thank you, Sam. Let's do business again. Oh yeah. I've got a little something I'd like you to put through its paces. An assist unit I developed myself. Works perfectly in sim trials, but I need someone to test it out on solid ground. And if it makes your job a little easier, all the better. У меня уже есть экзоскелет. Sam, active skeletons attach to your legs and augment your physical Я ведаю. capabilities. The one you've got there is a load-bearing AS, designed to reinforce your joints. Just wearing an AS will provide additional support, but you can also boost it to maximize its potential. Go ahead and take it for a spin. You won't be disappointed. Их еще можно прокачивать. Так, ну у меня зараз стоит
Вось гэты. А, і ён уже капец якой. Ладно. У меня зараз на хуткасць, то бок. Я хутчэй магу з ім бегаць. А, ну гэта тое ж самае. А, только мой нельга прокачивать, а гэта можна. Ну, давайте тады. Thank you kindly. Come around again soon. Good work. New order. Тады давайте перапрацуем стары. Но на гэты нельга на ногі чапляць груз, як я зразумела, з гэтым экзоскелетам. Так, не, ну я не павяртаюся ў лейкнот, таму я пакуль не возьму гэтую замову. Флешечку. You don't know how long I've wanted this. Thank you. Ты не ведаеш, як доўга я гэтага чакала. Дзякуй. Eggshell carving. Вырезка з ракушкі. А, не, з яйка. Гэта мастацтва вырезкі па шкарлупе. Паходжанне бярэ з Китая. І звычайна вырезаюць птушак і кветкі. І падаецца, што гэта на вяселле звычайна была падарункам. Яны сімвалізуюць хрупкасць жыцця і далікатны цуд нараджэння чагосьці новага. Нават легендарнаму кур'еру патрэбна быць вельмі акуратным з такім грузам. Так, а мабыць, можна... Мне нужна керамика. Окей. Идем далее. All right, that's one prepper way station. 2 to go. Давайте сюды, потом сюды такой а-ля круг. Вось тут быў горад, наколькі я разумею, і вось тут. А не, вось тут быў горад. Хаця тут тоже штосьці бомбанула, но тут больш. Good morning, Sam. Weapons restrictions lifted. Show no sign. Не-не-не. Хочу вось гэта попить.
Блин. Только обышла, уже бачу для гэтага інжынера загубленыя лістаўкі. Тихо, тихо, тихо. Я хутка. Зараз я могу это поверну и побегу далей. Тихо, тихо, тихо. Вон. Give you some water. God damn it. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Oh, hey. Good to see you. You've done more for us than we had any... О, другого ўзроўня скелет экза. Гэта добра. Thanks. Until next time. Good work. Магу ли я тады яго ўжо зрабіць? Угу. Стары перапрацуем.
Weapons restrictions lifted. До речі, а могу я? Не могу. Ладно. Угу. Starting to cramp up. Можно enjoy it. At least one of отпочнуть. us. Как стамину повернуть. Ножки растягнуть. Растяжечка. Сидим у кустах. Там почвары, а мы тут. Ён адчапляе? Спіць. Мне такая, мабыць, вам таксама патрэбен перапынак? Не. Emily, thank God. Амелія, дзякуй. Эх. Мне здаецца, або яны набліжаюцца. Вясёлка тут з'явілась. Мне здаецца, яны набліжаюцца. Пайшлі адсюль. All right, time to go. All you gotta do is put your life on the line. Hey! Hello!
You there. Bridges wants you. Я бачу флешку ще одну. This one's for you. There we go. Вильям Лейк. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Delivering cargo. Леки доставлены. Я чекаю тебя. I've only managed to get this far thanks to porters, and you don't ask for anything in return. You have my gratitude. Let's see how's the package. Wow, this is great. Excellent job, thank you. Карате пенсіонер чекає лекаў. So you're here on behalf of Fragile Express. Please tell me. Ти тут от Fragile Express? When Fragile, the daughter of the founder, started associating with other couriers, things started getting scary around here. Rumors say that she caused the explosion in Hilltop City. Па чуткам, гэта Fragile. Believes it. Of course, she could be just another one of their victims. Are you connecting the Cairo За Fragile падарваўся адзін з гарадоў. Ну, магчыма, яна таксама ахвяра. But I'm not going to join the UCA. Go ahead if you're fine with that. Старик такой, можаш мне падлучыць, но я нічога не... То бок я толькі з Bridges буду супрацоўнічаць. А уж новую Америку я не выступлю. They get to use our delivery services and other basic Cairo network infrastructure, much like our full members.
Similarly, you'll be able to use their chiral printing facilities to replenish your supplies. They are not, however, obligated to exchange data with us. So don't expect them to share intel or help with the development of new tech. In an ideal world, everyone would be a part of the UCA, of course. But failing that, we want everyone to at least be a part of the network. They can always change their minds after the fact. The Cupid will interface differently with the terminal depending on the type of contract. So connect your Cupid to confirm. Яны дазваляюць не поўнае ўступленне ў новыя ЗША, а проста як супрацоўнічаць з арганізацыяй Bridges, як гэты стары. Вось. Для мяне амаль нічога не зменіцца, гэта будзе як звычайная кропка, но ён не павінен нічога нам аддаваць, ніякія яго прыпасы або яго дадзеныя. Вось. The company just got too big. Times like these, we should all keep it close and tight. That goes for couriers, too. Otherwise, we'll just make the same mistakes. Republics, federations, coalitions, states, connecting all kinds of people together. It's just asking for trouble. Sorry. It's been a while since I last talked to anyone. Travel safe. See you around, then. Смешный старик. Good work. New order available. Такое, гэта ўсё толькі да праблем, гэтыя вашы аб'яднанні. Ну, Торі, я магу спачатку павярнуцца, но я не хачу павяртацца да гэтага інжынера. Так што пойдзем далей. I just about given up on this. I owe you one. Я твой должник. Окей. Кристина. Классичный хоррорный фильм 1983 года, снятый гением-визионером Джоном Карпентером. Кристина — разумная машина, накіроўваецца ў падарожжа, накіроўваецца не ў падарожжа, а забіваюць людзей, каб адпомсціць тым людзям, якія ёй, карацей, дрэнна зрабілі ў мінулым. Кіно заснавана на навеле Стівена Кінга, аўтара, якога все тады лічылі майстрам сучаснага хорара. А сам Карпентер заслужыў сам Карпентер нарадзіў новы і вельмі папулярны тып жахлівікаў з сваім наступным хітом «Хэллоуін». Без Джона Карпентера ніколі не было б Джейсона і Фредді або Чакі. Good job, Sam. That's 2 prepper way stations integrated into the chiral network. Just one more left. Микроволновка дедова, контейнеры. Weapons restrictions lifted.
У меня нема? Нема. Ладно. Капец, у їх там база. Меня зараз... Я не побачила. Они прям приехали на грузовике. Тихо, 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 тихо. Не видно. Damn, I'm beat. Нет, нет, гэта не зараз, не зараз. Ну, тут остается, можно пройти. I guess I signed up for it. I'm Bridges, right? That's good.
There we go. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. You're not with Fragile Express, are you? Ти же не з Fragile Express? IDs to complete the delivery. О, розумію. Bridges використовують їх ідентифікатори, як скорчить доставку. Ну, добра праця. Brand new. Виглядає як нове. Been Вау. a while since I've seen cargo in such good shape. Давно не бачив у таким доброму стані No, it couldn't have been easy. посилки. Дякую, великий. Но гэта не было просто. Хутчэй усяго. Я элітний мувер. What's your angle anyway? Everyone knows Fragile was behind the attack that wiped out. А што ты ад гэтага атрымаеш? Все ж ведаюць, што Fragile супрацоўнічае з тэрарыстамі. Filling in. Keeping her business alive for her, am I right? Но яе бізнес ужо вось-вось бы і памёр, а вось і ты трымаеш яго на плыву. Нават не пытайся падушыць мяне да тваёй сеціва. Ведаеш, чаму зараз так много тэрарыстаў і іх атак? За вашай вось гэтай UCA. Мне не павінны гэты праблемы, якія з вашай прыяднана не прыходзяць. Not the sort of equipment the UCA ought to keep to itself. There's a lot of freelance porters operating in these parts after all. If I could churn these out by the boatload and gear up those folks. Now you're good people. I can see that. And you brought my order like I asked. But it'll take more than that for me to agree to what you're asking. Chiral Network is a big step. Хіральная сеціва гэта вялікі Prove to me крок. Bridges is an organization I can trust. Но калі ты дакажаш, што я магу вам давяраць, What то about this? як наконт гэтага? Зрабі яшчэ адну дастаўку для мяне. Дэталі тут. Good work. New order available. Трэба пайсці вось у гэты вялікі кратар і дастаць тое, што яму там трэба. Ну, офігенна. The toolkit you're looking for ought to be in my old shelter. It's been tagged, so shouldn't have any trouble finding the place. I'll unlock it remotely once you get there. Oh, and take some Його of those pneumatic інструменти. grenades you brought with you. Nothing you'll want more when those BTs put your back against the wall, right? Here's hoping it won't come to that. Ну і там біцішки ўжо. Ён сказаў дзякую. Order assigned. А я тут не магу нічога перапрацоўваць, тады... Гэта сюды, гэта вось так. Цудоўна. Weapons restricted. Steady.
обратным шляхом, мабуть, візьму то все. Треба сюди. Бачу. Да ладно, давайте уже забьем. Мне треба наверх.
Дякую вялікі за рэйд. Вітаю всех. Ух, мы дошли, аллилуйя, боже мой. Вы зараз хочаце, каб я гэта ўсё вынесла? Ну кераміка нам трэба, кераміка гэта рэдкая рэч. Прабачце тады. Ну, ва ўсялякім выпадку дзякуй вялікі за рэйд. Вось шатаут. Венецкія керамічныя мануфактуры. Ну, такое здараецца. Ну, я паспрабую вынесці хоць адну гэтую кераміку. Вось так вось. Ужо не будзем супер много. Яны прямо надо мной. Як павярнуцца? Куды павярнуцца? Сюда павярнуцца. Ховаемся за камешком. О, найс. І як? Так, я вось сюди обойду. Вось гэтага аднаго зараз заб'ю. Заб'юш. Заб'ю. Не то. Секунду, тут вельми напружений момент. Фу. Як отсюда, як праз мур потрапить? Стрибать? Так, все. Зараз буду читать. Сторонки с додатковыми заданиями с сайта не існує. А так, срэбра шмат сабраў, хоць гэта звычайна не мэта. Зразумела. Ну, а ўвогуле, як там сюжэт і вось гэта ўсё. Я ведаю, что на добрую концовку проходили, тому и не пытаю, но якую потрапили. Ну так. Ничего особенного, даже для 25-го. Примітивне, наївне. Так. Ну, у гэтым я памятаю свої часи
у свае часы ён быў такі больш маладзёвы, забаўны, такой, як это, ну, не забаўны, а бадзёры, то бок. Ну, такой, вау, прикольно. Ну і, конечно, весь тренд з больш сур'ёзным стаўленнем да супергерояў, то бок тут былі супергероі не такія, як там Марвел, так? Спасаем землю, вось гэтае ўсё, а іменно супергероі, якія вось там вось гэтая дзяўчынка ў мінулым беспрызорніца была, ну, якая сам галоўны герой, то бок не суперпарагон там якойсь-то, не ведаю, добрый. Ну, карацей, што яны такія а-ля абшарпаныя, а-ля патрапаныя жизнью. Этернаўце назад. Ну, пра той серыял аргенцінскі, так. Даглядзелі сезоны, там просто погляд для Голлівуда адрозніваецца. Але сюжэт я хоць і раскусіў, але мая павага твістам. Ну, трэба будзе паглядзець, хаця я ўсё яшчэ не паглядзела з такіх падобных серыялаў пра постапакаліпсіс Сайло, по-моему, называецца. Ну, там не тое, што постапакаліпсіс, но штосьці здарылася, і людзі жывуць у бункера. Гэта ўсё, што я пра яго ведаю. Я ўсё яшчэ яго не паглядзела, хаця ўжо другой сезон выйшаў. You don't know what this means to me. Whole lot of memories in these old tools. The kind of stuff you can't replace with a chiral printer. I was giving you an impossible mission. А я гэта зрабіла. Yes, now we're talking. Whether you see the weapons I make with these, Sam Bridges, you are incredible. Thank you. Сайла норм, у жонкі пасля яго фобія і пасля этернет-фобія. Ну так, дарэчы, я паглядзела пасля таго, як ты сказаў пра Warfare тады на стрыме. Я паглядзела Warfare, і вось. Мне спадабалось, но больш я яго глядзець не буду. Гэта именно шок-контент. Шчыра кажучы, Фрэджал ніколі мне дрэннага не зрабіла, но Хікс жа працаваў на яе, так што таму ён асацыюе яе з гэтым всім дрэнным. And the new America to boot. Connect me to the chiral network. Жонка сказала выключить, так жорсткая стужка. А на адзіным выжыўшым яна таксама сышла з кіно. Файна, што файна паказана вайна, бруд, кров, кішкі. Адным словам, я хоць і аматар зброі, але 100% пацыфіст. Ну, я таксама не магу сказаць, што я аматарка вайны. О, новая зброя. Новыя дадзеныя пра тэрарыстаў трэба будзе пачытаць. Ну добра, падлучылі. Крафтсман. Right. Now that you're looking out for me, it's only fair that I look out for you. So, as long as you keep me connected, I'll keep on supplying you with my best tools. And together we all might live a little longer. Oh, by the way, check out this beauty I made. It's called a Bola gun. Ён расказвае пра гэтую новую зброю, якую ён нам зрабіў. Дарэчы, калі вы не ведаеце, яго знешнасць, гэта знешнасць Хермана Холста. Ён адзін з менеджераў у Sony Computer Entertainment, якая і ў PlayStation самому. Я памятаю, так. And it might even work on BTs. Гэта вінтоўка, но яна страляе
ну, як быццам звязваючымі такімі, я не ведаю, як сказаць. Звязваючымі, карацей, зарядамі. Адзіны выжыўшы гэта пра аперацыю «Чырвоныя крылы» не глядзела, дзе коцікі амерыканскія страцілі адзін з лепшых сваіх атрадаў у Афганістане. Атрад мудакоў. Так, зараз тут трэба перапрацаваць. Мне насамрэч шок-кантэнт у Warfare гэта, ну, толькі тое, што там як яны параненых хутка, ну, і увогуле параненыя на поле боя, вось гэтае ўсё. Так, гэта мы сталі. Я, дарэчы, не глядзела адзіны выжыўшы. Выжыў той, хто хутчэй паўплываў на лёс сяброў, прагаласаваўшы пакінуць у жывых пастукоў. Ой, тут спрэчкі ў чаце наконт фільма пайшлі. Так. Давайте я зараз возьму по максимуму. А, тут... Тут няма того, что я хотела взять. Так. Гэта можна тады положить. Бляха, спойлер. Ну, не хвалюся, я не буду тады глядзець зараз. Потом праз год, праз два, мабыць, хтосьці зноў скажа паглядзець, і я тады пагляджу. Забуду ўжо нафиг. Так, гэта сюды. Гэта возьму і зараз перапрацую. Карацей, выжыў галоўны мудак, таму што ім ставілі мэта назіраць і не быць заўважнымі. Ён вельмі кранальны да слёз, як там усё адбываецца, па ітогу абасраліся, страцілі увесь склад. Паўліку і вы пра гэты фільм так багата гаварылі, што гэта як фінал «Ігры престолаў». Я не памятаю, шчыра кажучы. Гаварылі ли або нет? Лепус адказвае Паўліку, ты, мабыць, не ведаеш гэтую гісторыю, загінуў цэлы чынук коцікаў, і калі паляцеў іх даставляць без падтрымкі апачаў. Проста граната ад РПГ ў яго залецела. Немагчыма заспойлерыць «Титанік» і «Блэк Хок Даун». Black Hawk Down. Black Hawk Down я памятаю штосьці пра іменно вось пра ангельскую назву. Но я чула, што там все такое больш не карикатурнае, ну больш банальнае, што ли. Абасраліся па ўсім пунктам. Ну все, сошлись на тым, што абасраліся. Все. Так. Што адсюль можна забраць? Адсюль можна забраць крысталы, металы. Карацей, зараз все складываю. Все складываю. Бяру максімум матэрыялаў. Па-моему, кераміка яшчэ патрэбна. Вось так возьмем.
Ну тут близко. Thank you for your contribution. Excellent work, Sam. Добра праца, Сэм. Ты подключил 3 станции до сетева. Все выглядает добро. Наступная станция — регіональний центр дистриб'юції. Но спочатку у нас є інша справа. Треба один з серверів Lake Knot City знайти. Його застарілі мули. Once in place, it will use the Cairo network to automate deliveries. To us, it's invaluable. О, я гэта памятаю. І з дапамогай яго можна аўтаматычна будзе зрабіць дастаўкі. Аўтаматызаваць. If we don't act quickly, we could lose that data. So get your ass to the mule's drop site, snatch the server, and bring it back to Lake Knot City. Ты бачыў іх базу гэтых мулаў? мулаў? Там лайно. Прабачце за... Так, спачатку я тут бачыла, дзе гэтыя поінты. One point. Ты адбудоўваеш Белпошту, я тут усё адбудовую. Я тут адбудоўваю дарогі, адбудоўваю мосты, адбудоўваю усё. І вось так вось на каленке, на сваіх дваіх. У першым рэгіёне мне хоць там потым далі матацыкл, тут матацыкла яшчэ не далі. Я вось так на сябе ўсё нашу. Зараз вышла дакументалка про Black Hawk Down. Файная, там рассказывают нават милицианты, что забивали американцев. Фильм Мосул 9/10. Або таксама просто реконструкция. Стромадзень выключу, капец. Можешь яшчэ раз кинуть на меня рэйд, калі там хтосьці прыйшоў. Я зараз тут скончу. Я зараз тут побудую частку дороги. Хе-хе. Так. А не, тут сколько треба? 5К. Я думала, і на інших менш треба. Ну, понятно. Тут мы, короче, всем сервером будем зараз сюда бегче. Хтосьці побудовал? Так, где зум? Там хтосьці побудовал участку дороги. Ура! И там вось яшчэ ёсць, я бачу. Мне остается станция. Так, пошта Сипаты. Разберу пошту. Так. Можно и так сказать. Вось ближе. Я лепш сюда буду. Легче. Зачинился школу 21-м. Капец. І де ближайшая іншая тады? Вёски вымираюць, но у іх же новый проект, аграгарадкі. Ну что, давайте яшчэ берем. Все, тут уже нема. Угу. Самое смешное, что в столбцах почта просто отделение, подпорядковывается Койданова. У Рубежевичах ближайшая, мабуть. И сколько километров там. Так, забираем.
Забираем вось гэта, вось гэта, вось гэта. 20. Лайно. Я думала, каких-нибудь 5, 10, 20. Это капец какой-нибудь бабульки. Только коли на велике, то, блин, сколько ехать. Просто целый день туды и все. Ну, вось так будут пенсию привозить на то не ведаю. Ну, капец. The paths we walk become roads, Sam. See the tracks you left behind? They tell a story. If you were a spy on a mission, you'd have failed. But you're not. So be proud of those tracks. They're proof that you exist. Keep leaving that proof. Let people know you're out there. Give them the courage to come together again. As you expand the network and aid your fellow Americans, you strengthen the bonds between us all and blaze a trail for them to follow. Капец, тут так само 5000. Ну, добре, що тут не я одна сюди заношу. Так. Угу. Идем за сервером. Я могу еще уявить, что коли там молодежь живет, то можно только карточками как-нибудь, ну, и вось гэта все. А бабульки это ж все. Ой, старик. Капец, ён там яшчэ жыве ў гэтых гарах, там тут так незручна туды. Блин, и гэтые тут. Капец. Ну я возьму, но... Дякую, Сэм. О, вон хтось побудував мост. Угу. Ну тут ніхто не побудував. Хотя у теории, коли б я сюда не слила ресурсы, я могла бы побудовать, магчыма, тут мост, ну ладно. Уже поздно. Тут яшчэ толькі 14 зарадаў. Короче, зараз вы побачыце местные парыраванне і бліжні бой увогуле. Тыц.
Дрэнна, што дзень. Но слишком долго чакаць ночи, и ўвогуле я не уверена, что можно тут яе дочакаться. Так что пошли. Новые якісь новины. Едуть. Калі журналістку, то так, ведаю, а калі не, то не. Где сервак? Где сервак? Здесь тут повинен быть готов. Это ён? Не. Сам себе куда-нибудь выстрели. Это таки винно. Зараз розповіду. Карацей, мулы гэта... блин. Гэта людзі, якія... Да, блин. Всё. Не всё. Нават больше так. Ну, я говорю, тут великая их база. Я не ведаю, что меня одну сюда послали, просто с этой винтовочкой. У меня 4 заряда. И вось еще едут. Ну, дрэнная навіна. Не-не-не. А, тут треба добивать? Блин. А я думаю, чего яны не помирают? Зараз. Ну, я и логика гэта у іншым такое тут. Давайте. Давай. Не вставим. Так у меня я... Ну, говорю.
Так. Карацей, мулы гэта карацей, тут здарыўся гэты катаклізм вялікі, і все людзі проста раз'яднались, паасобку жывуць у бункерах, і все карацей у дэпрэснікі лютым, таму што не бачаць іншых людзей, увогуле не выходзяць наружу, таму што тут пачвары гэтыя. Вось, і адзіныя, хто выходзяць наружу рэгулярна, гэта кур'еры. І ў людзей з'явілася залежнасць ад даставак, вось, амаль наркатычная. Ну і ўвогуле залежнасць ад аксітацына, то бок тут аксітацын, гармон, зрабілі таблеткі, якія яго дапамагаюць яго вырабаткі. І гэтыя таблеткі, карацей, імі все тут шныряюцца. Вось. Як-то так. А з немаўлят? Ты маеш на ўвазе вось гэтых зараз? Пакажу, божах, на. Вось гэтых немаўлят? Гэта ўвогуле не проста немаўлята. Нешта з немаўлят высмоктваюць. Не, тут карацей є пачвары, вось гэтыя чорныя лётаючыя, гэта як іх, гэта істоты з таго вымярэння, з вымярэння смерці, можна так сказаць. Магчыма, гэта душы іншых людзей, магчыма, не, мы не ведаем. Вось, тут гэта яшчэ не так даўно ўсё здарылася, гэта ў 10, то бок гэта ўсё яшчэ даследчваюць. Карацей, мулы гэта вось гэтыя кур'еры, якія звар'яцелі ад даставак, то бок яны для іх вось нахаждзенне і трыманне пасылкі гэта кайф. І яны, карацей, уйшлі ў самаволку і пайшлі гэта вараваць грузы. Толькі для гэтага кайфу, каб типа вось я штосьці там даставляю, вось гэтае ўсё. Ну, то бок бандіты. Простымі словамі. Дарэчы, я зараз зраблю поўнаму, таму што я зараз без груза увогуле ніякага, то бок только вінтоўка і ўсё. Ты не бачыш? О, тут была яшчэ одна вінтоўка ўвесь гэты час. Окей. Бля, я іх не побачила. У іх йотос. Так, но мне спачатку трэба ў іх стыріць одну рэч, якая вось там по цэнтру. Ой, сколькі тут і кераміка і ўсё. Гэта мой план. Яны бегуць. О, і зноў мы тут. Не падай, не падай. У меня сбили вторую винтовку, на жаль. О май гад. Я забываю торматься, коли на меня сбивают. Вось. Не тое, ну ладно.
Не то, не то я. Я не побачила, ну ладно. Магчыма, трэба іх вірёўкай звязваць. А, трэба тых, якія яшчэ шевеляцца. Тут летальна нельга, таму што калі ты кагосьці заб'ёш, трэба вельмі хутка, пакуль яго цела не пачало працэс некроза, яго зжэч. Таму што калі не сажжош, прыйдуць вось гэтыя пачвары і зробяць вялікі выбух з цела. Ну, давай. І тады все, вось тут вось што ёсць, яно знішчыцца проста ўшчэнт. Добрая навіна, мы всех тут забили. Ну, не забили, а вырубили, потому что, коли мы их забили, тут была бы великий кратер бы тут был. Пачатак гульні так пачынаецца, калі што па сюжэце сталіцы, і там якосьці чалавек самазагубляецца, і трэба хуценька... А, ладно. Окей. Так, сервак, керамика. Я повернулась, пробачьте. Интернет просто вылетает на секунду, одразу пераподключается, и все. Я ведаю, дякуй. Дякуй за паведамленне. Вітаю, вітаю. Зноў всех. Мусіць, я рыдануў такі момант. Не, ўсё добра. Дарэчы, Люсі, да, Люсі, калі што, мы цябе падзякавалі, но калі будзе стрым з ПК, я прапушчу гэтыя, дарэчы, алёрты на твою і перападпіску, і на гэта, то, што ты на мінулым стрыме падараваў. Так. Так, шпацыры ў гарах. Зараз у нас тут рэчы. Ну же. Хе-хе. Бытыц, тыц. Карацей, вось гэта ўсё проста. І гэта нават таксама. Ой, Рэйвен, ты ж гуляў у Prey. Што, ўжо ўсё скончылі? Люсі за нешта забаніў, за што? Не, гэта стрым вылетаў, всё. Всё по плану. Так, усё, іх забіраем просто. Потому што у нас зараз будзе грузавік.
звольніўся з ботай фермы і сваю заснаваў. Так, гэта мне не патрэбна. Кераміка, металы патрэбна. Нагуляўся, гульня шыкоўная, не для расслабону. Уплывае ў плечы як трэба. Дарэчы, я зараз гуляю на максімальнай тут складанасці ў Death Stranding, таму што так я праходзіла ўжо на рэлізе яе. Я памятаю, што яна лёгкая была для мяне на нормале. Так што я вырашыла паспрабаваць свае. Все, мы перапоўнілі наш трак, хаця я б яшчэ зверху вось тут все вось туды бы палажыла, дзе месца для людзей. А мы можам ім кіраваць? Так, мы можам. Ну тады я зараз на сябе яшчэ далажу немножко. Так, ну скелет другого ўзроўня у нас зараз ёсць, металы нам не патрэбны, кераміка нам патрэбна. Зноў металы. А дарэчы, калі мы зараз сюды будуем дарогу нармалёвую, то мы просто сюды зараз павернёмся, пакуль яны яшчэ спяць, і яшчэ іх даваруем. Магчыма. Нельга? Ну тады... Не. Дарэчы, гэта мне не патрэбна. Так што штосьці з мяне можна палажыць. О, вось так ось аўтаматычна раскіне, хай. Ён згрузіў штосьці. Ладно, працягваем згружацца, таму што... Таму што мы не памяшчаемся ў машыну. Тыц. Усё яшчэ не? Ну, я разумею. Трэба гэта вялікую. Ура! Так, бачна, ён на той бок ставіць. Так, ну зараз трэба назад здаць, каб гэта ўсё не перадавіць. І ура! Мы едзем. Правда, куды? Сюды. Хтосьці пабудаваў нам мост. Не, сур'ёзна, а куды лепей? Таму што я не ведаю тут. Гэта то... Не, гэта не то. Во.
Я тут будавала дорогу, і ось тут частка дороги. Тут просто... Угу. Ну тут от є мост сюди. А тут моста нема. Давайте попробуем до инженера хоть доехать. О, вон дорога. Хтось донес материалы. Ура! Вон яна, моя прихожая. А, тут ручеёк. Мы тут проедем. Подзарядимся. Charged up. Так. По-моему, у нас для його щось є. Якісь там доставки, ні? Угу. Ось сколько. Та-та-та-та-та. Почему не сперти навіть? Не, сперли. Фейсаді. Так, доброго відпочинку. Всім, хто зараз і їде, або глядить і відпочиває. Угу. Розумію. Давай. Ну, ми зараз, до речі, якраз сюди їдемо, так що можна взяти цю доставку, чому би і ні. А чому? Почекайте, чому? Так же ще йому. Ні. Ось гэта я забрала. Ось гэта мы сюди ложим. Угу. О, и флешечку отдаем. You picked this up for me? You shouldn't have. Really. You're a saint, Sam. Ти святий Сем, дякую. На спожиток.
нават 2 штосьці. An Announcement Journal Part 1, частка першая нататніка невядомага чалавека і Honda NSR 250R. Ой, куча яшчэ дадзеных. Так, ну я бачу... бачу. Honda NSR, масавай прадукцыі матацыкл, заснаваны на мадэлі Honda NSR 250. Гоначны матацыкл, якой перамог 4 чэмпіяната вырабнікоў ад 85-го года і далей. Знайшоў свой поспех у матаспорце унутры і за мяжой Японіі. Японскія вырабнікі пачалі адыходзіць ад такога дызайна рухавікоў толькі ў 90-х з-за таго, што былі зроблены новыя эмісіонныя из-за таго, што былі ўведзены новыя заканадаўства наконт выхлапаў. І тады прадукцыя ўжо поўнасцю скончылась у 99-м годзе. У сусвеце Death Stranding усе рухавікі электрычныя. Секрэтнае гэтае прызнанне якогасьці невядомага чалавека можна прачытаць вось тут. Будзем чытаць. Адно. Эвадева Юніт. Напісаў Хартман год таму. Гэта частка хіральнага прынтера. Эвадева значыць эвалюцыянальная developmental biology. Эвалюцыйная біялогія развіцця. Нашы гены так падобны да генаў іншых жывёл, но ўсё ж такі чаму мы такія розныя тады атрымались? Вось гэтая навука Эвадева, яна якраз такі калупаецца ў гэтым пытанні. Яна намагаецца адшукаць вырашыць гэтую таямніцу, аблічыць секрэты нашай эвалюцыі. До гэтай навукі раней вучоныя думалі, што ДНК гэта ключ да такіх рэчэй. Но дзякуючы тэхналагічным здольнасцям экстрапаліраваць з ужо існуючых дадзеных мы змаглі з добрымі інструментамі, відавочна, вырасціць диназаўра з ДНК іншага жывога арганізма. Божухна, я зараз гэта чытаю, і пасля навіны пра гэтага лютаваўкоў, таму што ДНК ў іх не лютаваўкоў, ДНК ў іх бліжэй да звычайных нашых ваўкоў. Вось. Но ўсё роўна, яны ж змянілі іх трэйты, проста каб яны звычайных ваўкоў, каб яны паходзілі больш на лютаваўкоў. Гэта не тое ж самае відавочна, но ўсё роўна. З ужо існуючых ДНК, вось у нас з існуючых ДНК ваўкоў зрабілі лютаваўкоў у сапраўдным жыцці ўжо. Кадзіма геній.
Ладно. Ну и вообще он говорит, что у теории мы можем воссоздать процессы потым, у якіх дыназаўры эвалюцыянавалі з больш прымітыўных жыццёвых форм. Реверс інжынірінг, реверсіўная інжынерія. ЭВД юніт прымяняе гэтыя ж прынцыпы да праблемы інфармацыі і рэканструкцыі аб'ектаў. З дапамогай хіральнага сеціва мы можам атрымаць або ўзяць нескончаныя дадзеныя, частычныя дадзеныя і скончыць гэтыя аб'екты, іх завяршыць і рэпрадуцыраваць іх ужо скончаную цэлую форму, можна так сказаць. Гэтыя дадзеныя мы і скармліваем у прынтер хіральны і вуаля. Частковыя дадзеныя, з частковых дадзеных мы атрымліваем скончаны прадукт. Гэта, канешне, яшчэ не кожнадзённая тэхналогія, якую можна так хутка выкарыстоўваць, но калі мы у яе ўложымся, то гэта будзе безлічбавы, карацей, вельмі моцна паўплывае на нашы даследаванні. І відавочна нашы рэканструкцыянісцкія мэты таксама прадвіне наперад. Ладно, пашлі далей. Масты, хтосьці пабудаваў масты. Насамрэч я зараз шукала не дарогу, а наступную кропку, у якой мне трэба. Вон яна. Ну, я спадзяюся, тут праеду. Давай. О, бачите, якая подвеска. Давай. Рэч, якая просто цудоўная. О, мы зараз тут побудуем. Я деградаваў з дыназаўра. Дзякуй, Люсі, за інфармацыю. Угу. Я металлы... Не, я взяла металлы. А у меня хопить? Ну, перагружу, што ж зрабіць. Да будзе дарога. Мне далі ачывмент. Три-D принтер будучыні. І мы прям вось так у сталіцу зараз прыедзем. Но спачатку я і астатнія зараз у наступныя тады кропкі скіну. Ой, коли мы едем по дороге, то у нас не разряжается наша машина. Электричная, наш электрокар.
Тихо. Ну мне ровно гэтага не хапае. Металлаў не хапае. А не, давайте я не отсюда возьму, а со своей спины. Угу. Вот так. Но я спадзяюсь, што калі я павярнусь, хтосьці ўжо дакіне гэта несчасныя металы. Дарэчы, мы зараз можам паехаць зноў павярнуцца да іх базы, паспрабаваць і зноў іх аграбіць. І на гэты раз взяць з сабой металы. Насамрэч, у меня ўжо зараз можа разрядзіцца мой кар. Ну так близко ўсё. Ладно, не, все, поехали отсюда. Короче, я бачу генератор, я зараз хутенько до генератора. Хутенько. Тихо, только не падаем. Ура! Генератор. Дарэчы, мабыць, тут мост пабудаваць. Давайте падбудуем тут мост. Я давно нічога не будавала. И у меня много материала. Какой-то лоб тут веревку дропнул. На что? Так. Мне трэба вось гэтае вось. И мне трэба все ваши металлы. И керамика. Зараз дойдем хутенько. Мы близко. Пропашься. Зараз все погрузим. Ну, амаль все. Так. Я хочу ось тут ось побудувати мост. Ага, генератор, мост. А, тут якось гэты побудаваў, блин. Да не падай, как
Сэм, спокойно, спокойно. О! Ось який у нас буде великий мост, пригожий. Так, зараз гэтыя матэрыялы. ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons. Калі вы пытаеце, што я зараз раблю, там, каб скончыць мост, трэба 400 металла. У меня зараз 1001 великая торба. І калі я яе салю, я яе всю 1000 салю. А мне трэба гэты метал. Так што я просто зараз возьму. Там нават не 400, там трэба 350, то бок 200, 150. А астатні ўжо як будзе. То бок вось так. Thank you for your contribution. Weapons restrictions lifted. Так, і тут нават цябе ставяць лайки за твои... То есть, то бок, вось ты масты не я пабудавала, іншыя гульцы. То бок у тэорыі тут увогуле самому можаш нічога не будаваць, а проста карыстацца іншымі. Но гэта лягчэй проста будзе тады. Сябе, калі вось... Мне тут патрэбен быў мост, і вось я яго сябе пабудавала. Please stand clear of the designated construction area. Вось ён будуецца, будуецца. Вы тут бачыце? Ой. Но тут праблема ў тым, што тут вось гэтыя пачвары, яны ж калі ходзяць, то яны толькі пад дажджом вось гэтым ходзяць. А той дождж, то ён як бы паскрае час і то бок раз'ядае метал. То бок тут можна павярнуцца і тут усё будзе ў дрэнным стане. Я не буду апгрэдзіць. Калі хтосьці хоча, то можа заапгрэдзіць маю. А вы ведаеце, што ў мяне зараз можа не быць тут месца? Смола, смола.
давайте гэта ўжо. Гэту смалу зараз скіну вось яму. А далей поедем будаваць дарогу. Ну, дарэчы, мне гэта не патрэбна таксама. Thank you for your contribution. Weapons restrictions lifted. Не памятаю, мне на гэты мост або на той мост. Поехали на гэты тоже. Ну. Вось 41 000 лайков. Металлы. Да, нам потрібно. Тихо, тихо, тихо. Блин, подшвары. Подшвары подходят уже близко. Добренно. Так. У меня вот на спине. Ну, а вось гэтых хопіць? Не, вось гэтых не. Амаль. Ладно, пофиг. Зато зараз пабудуецца гэтая частка дарогі. Я что, могу зараз зрабіць вось так? Тихо, тихо, тихо. Дякую, тут побудовали весь хоть участок. Ой. Тостя. Ось мы уже приехали до... Блин. Ладно, зараз. Уявіце, як зараз хутка мы будем тут доставлять. Просто по гэтаму. Правда, яшчэ б гэтаму старику бы. Ладно.
Мост. Який зручний зараз нам буде. Вельми зручно. Тут він стоїть. Є. Ну, мы тут всех завалили, так что... Ой, это генератор. Як удобно, слышите? Ух. Вось и подзарядились. Металл раз, металл два, металл три. Карацей, гэта. Да старика гэтага піліць. Ой, гэта яго медыкаменты. Цікава, да яго дарога будзе, калі будзе, то можна, а калі не, я не хочу. Пакуль хай тут будзе. Так, будуем. Давайте спочатку со спины. Вось отсюда. Тыц. Не, лепей вось гэтае вось. Все равно. Так, тут треба тільки метали. І там так само треба. У меня чуть ли не это. Я подумала, что все на этом не скончились наши подорожья.
Так, генератор. О, калі вы яго бачыце, то гэта не мул, гэта звычайны кур'ер. Таксама, мне здаецца, з Fragile Express, з нашай службы. Ну что, я повернулась за вами. Мои припасы. Так. Давай. Ой, вось бачите, все спят. Солодким сном. Так, у нас тут еще керамика, металлы. Металлы нам потребны. Угу. Так. У іх тут яшчэ адзін стэш. Я, мабыць, поеду, паспрабую здаць сюды штосьці, таму што мне ўжо мала месца. І много энергии займае прохождение вось гэтай воды. Спадзяюсь, я зараз дабудую гэтую частку дарогі, тут у меня просто будзе дарога. Но трэба будзе пабудаваць масты або штосьці такое да дзітка, таму што туда дарогі, кажись, не будзе. Капец, сколько тут металла трэба. У меня тут столько нема. Кто-нибудь, зайдите, калі ласка, на один сервер со мной и добудуйте дорогу. Взломайте Кодзиму Productions, и каб яны вас запихнули на один сервер со мной. Я не ведаю. Ну я вось на наступную сгоняю, керамику хоть сюда запихну. Так, металла у меня уже нема на гэтай вайне, но что зрабіць?
Угу. Так, все, у нас один стэш. Його повністю зараз вигрібаємо. Не глядячи, що там їм. Сюди, мабуть, уливаємо, а мабуть, сюди уливаємо, как була дорога, как раз это все. Хотя так есть раз это все. Ну, короче, поглядим зараз. Тихо, тихо. А, мы разрешаемся. Не. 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 Ну не. Пробачьте, вось нават мой інтэрнэт сказал. Не. Ну что ж. Я, конечно, зараз прийду туди на їх базу, мабуть, у їх яшчэ одна є там машина. Но я її не бачила. А яшчэ паглядзім, мабыць, у іх на базе є вось гэтая рэч, з якой я магу будаваць рэчы. Тады я прям вось, дзе у меня стал мой трак, прям тут и побудую генератор и заряжу его. Это магчымасць ад нас наших. Дарэчы, дзякуй вялікі за то, что мне подсказали, что на ладах Твича можно ставить такую рэч, як оборона от дисконнектов. Мне яна патрэбна. Потому что зараз у меня тады не упал полностью стрим, а я вось хоть змогла его хутка перезапустить, у меня он пойдзе як. Леди джентльмены. Так, только тут є зарады. Тут є зарад. Ха-ха-ха-ха-ха. Не хвалюйтесь, я зараз потім це все перекину у трак. Ой, адзінае, что давайте я все ж таки сюжетную гэтую возьму. Мы выратаваны. Я не прачнуся, мы просто их полностью обнесли. Вось их апошні стэш. Апошняя скрыня. И тут у нас... Окей. Ну, смола мне не потребна.
Так, ну что, добрая навіна ў тым, што мы тут скончылі. У меня дофига керамики, металлов нема, потому что тут нигде нема металла. Так ведь? Угу. Мы едем. Ну там я керамику полностью уже убила. Мне остается так. Ладно, все, едем по сюжете. Still got it. До речі, магчыма, я магу зараз гэты мост прокачать хоць. Апгрейд. А, металлы патрэбна. Okay. Было б так добра, калі б вось гэтую вось мы... Okay. Не катись. Так, треба металлы. А у меня нема металла. Не, стоп. Тут дождь. Яны что, уже дошли до дороги? Короче, мабуть, я могу заапгрейдить частку. Не цікаво. Угу, можно чинить просто. Разумела. Okay. Пробачте, хлопцы. У меня для яго тут доставки есть. Begin scan. Weapons restrict. Beginning scan. Scan bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Oh, hey. You've done more for us than... Thanks. Until next time. Good work. New order available. Please
base access to... Order assigned. Thanks again. Weapons restrictions. Я у Дрена місце мост побудувала, але все одно ось тут він є. Треба було туди мост побудувати, як хутко на дорогу. Хоча я і так хутко можу зараз на дорогу тут проїхати, тут же зовсім мелко. Тут гэтый камень, просто каменюки. Металл сюди. Ладно, я зараз по сюжету повернусь. Вы что? О, тут кто-то респаунились вороги, но у меня уже есть дорога высоко над вами. Ага. Чуп-чуп-чуп, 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 чуп-чуп-чуп. Stretch my legs. Ой, да будет дорога. Як удобно, нават побудовали дорогу под моим гэтым траком. Увогуле, якой сервис просто. Шиковно все. Генератор. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Welcome to Lake Knot City. Proceed to distribution center. Просто все? А, можно. Дякую. Весь життя. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Hello? Welcome. The Herald man said to expect you. Oh, you've got the server. Here, let me have a look at it. Ну, на жаль, я випадково здала The great deliverer їх comes through again. The гэтые server's in perfect condition. загубленные It's a real relief to know all our records are safe. Thank you so much. доставки. Ну ладно. Sam,
I've added a reverse check to the list of supplies you... Lake Knot City was kind enough to provide the blueprints as thanks. I'd tell you all about it, but, didn't you used to have your own? Same deal. 2 front wheels, 1 rear, battery-powered. Fitted with an Дякую, но я уже auto-charging unit that kicks in when знайшла not in use. гэты грузавік, так што я Requires буду на skill to drive over грузавікі obstacle-strewn ездзіць. terrain, best suited to long, flat stretches, yada, yada, yada. We're working on securing you another vehicle, so you can look forward to that, too. Я уже знайшла іншае. Long range. Thanks, Sam. With Дякую, that data, Сэм. we can finally move З forward гэтымі with our plans дадзенымі for мы the new наконец automated можем delivery system. I'll tell the boys зрабіць to start новую testing the bots right аўтаматызаваную away. сістэму You'll need to даставак. take it to the distro center south of Lake Knot City. Check the delivery terminal whenever you're up for more work. The preppers had some things to say about Fragile. You sure we can trust her? That Люди business тут with много Higgs. говорять про Fragile. Thought I told Ви you she hates it with упевнені, a що ми passion. можемо їй довіряти? Enemy of my enemy, as far as I'm concerned. Don't take my word for it now. Будь упевнені, що Just зараз ask вона her. ненавидить Judge for yourself. Хікса всім своїм Like it or серцем. not. Так що враг нашого ворога, ворог нашого ворога, наш сябр. Так що не хвилюйся. Sam, it's Fragile. I hear you brought 3 preppers into the network. Я почула, что ты 3 подлучил до сетева. That's some good work. И все доставил. As long as we're Добрая shooting the праца. shit. You mind telling me what the deal is with you and Higgs? Being here Покуль in ми тут stories, huh? I'll tell you all about it. розмовляємо, In person. чому Meet би me at тебе the не distro розповісти мені center, про south of Lake Knot. Хікса? You're headed there anyway, right? Я тебе зустрічу у твоїй наступній кропці в центрі дистриб'юції. Please access delivery Там ми terminal. порозмовляємо лично. Так, ладно, зараз отгоним грузовик, потому что, на жаль, мы не можем его назад. Ну, як назад. Униз з нами забрать, так что хай тут стоит. Beginning scan. Have a pleasant journey. Ой, спадзяюсь, что ничего не здарится с припасами. А мы пакуль пойдем адпачнём. И на гэтым, я думаю, скончым сёння стрым, потому что уже поздно. Но спачатку мы яшчэ пачытаем гэтыя лор, якую нам тут дадалі. Наконец-то я не улайнеўся. Просто, а то звычайна я пасля гэтых біці, якія мяне там хапаюць, мулаў, тут я просто у добрым стане, наконец. Як белый человек, езжу по дорогам, в грузовичке доставляю, просто не як ваши гэтые курьеры там на гэтых на роварах, як нормальный человек просто. Так, идем в туалет раз. Давно не отпочивали мы. Ужо і скіпану.
Бібік. Bo. Упиваемся энергетиками. І зараз будем доўга чытаць усё, што нам тут панадавалі. Пошта. О, зноў гэта Half-Life'скі квест будзе. Бенджамін сказал мне, як ты любіш Half-Life. Шчыра кажучы, я не разумею, што ты робіш. Чаму б себе мне не паказаць? Дакажы, што ты сапраўдны БДС. Я штосьці загубіў. Гэта мне вельмі дорага, як само жыццё. Падобнае на тое, што зараз, што можна назваць Ха нават. Ты ведаеш, хто такой Пітер Энглерт? Не так ли? Той чел, якой просит тебя принести ему пиццы, я не ведаю, хто гэта. Здаецца, што моя гэтая моя каштоўнасць там дзесьці побач з яго шэлтарам, з яго бункерам. Карацей, зноў кубы з портала. Калі знойдзеш, сюды яго прывязі, калі ласка. Окей. Першы я выпадкова знайшла, ну ладно. Мулы героі або злодзеі. Хэй, Сэм, як у цябе працуе гэтая зброя Бола? Ну, гэта мы ведаем, што мы можам фабрыкаваць рэчы. Так мы ўжо ўсё затэстылі, так што не трэба нам гэта. Ён, карацей, пачаў раздаваць вось гэтыя бомбы супраць біці, якія зроблены на аснове маёй крові і іншым портарам. Таму мы бачым ўжо звычайныя кур'еры, якія таксама ходзяць па нашым там дарогам, мастам. О, Эва-Дева, тэставанне юнітаў. Сам тебе там, магчыма, цяжка аднаму. Та-та-та-та-та. Эксперыменты ідуць добра. Но я яшчэ не на той стадыі, дзе я магу ідэальна перастварыць аб'екты.
Но мне здаецца, гэта таму, што хіральнае сеціва, яе пакрыццё яшчэ лімітавана. Чым больш мест ты падключыш, тым лепей будуць нашыя результаты. Окей, ён будзе, карацей, працаваць над гэтым зараз. Орадека. Гэта сканеры, якія мулы выкарыстоўваюць, а не мулы, а якія бібі выкарыстоўваюць, то бок гэта мігаючая штучка. Но спачатку іх задызайнілі як проста сканеры для таго, каб дэтэктаваць людзей і іншыя аб'екты. На заходы штосьці змянілася. Адна з арыгінальных фічэй арадекаў гэта была праектаванне голаграм. Праекцыя голаграм, якая можа быць палезна, і іншая, яна бы выкарыстоўвала хіральныя сувязі, каб рэканструіраваць мінулыя дадзеныя для нашых дзён, для таго, каб выкарыстоўваць іх у сучаснасці. Я ўпэўнена, што мы яшчэ не страцілі гэтыя веды, і калі мы працягнем сеціва распаўсюджваць, хтосьці, мы падлучым кагосьці, хто будзе ведаць пра гэта і створыць новую версію. Вось, піцу запыталі. Калі ласачка, прынесі мне, калі ласка, піцу. Вось з гэтага Лейкнот Сіті, дзе мы зараз, мы можам взяць піцу і даставіць вось гэтаму Пітеру Энгельту. Навошта мне прыяднацца да UCA, дзедок зноў? Дзякуй за тое, што лекі мне даставіў, мне ўжо лепей. Так, за тое, што я зараз падпісаў кантракт з Бріджэсам, мне дастаўляюць лекі і іншыя прыпасы пряма да дзвярэй. Ну, гэта не адрозніца ад таго, што ў меня было з Fragile Express, майго кантракту. І тым часам, як, мабыць, мне не патрэбна вся ваша сеть, я магу чытаць навіны і дадзеныя спаповаць, якія я хачу. І мне зараз лягчэй жывёцца. Усё гэта нават без таго, каб трэба было далучыцца да UCA. У чым падвох? Падвох, дзедок, у тым, што ты зараз пасяджаеш і праз год, праз два яны, карацей, скажуць, ты або ўходзіш у нашу краіну, новыя ЗША, або мы тебе адрызаем. І ты ўжо такой, а я ўжо без вас жыць не магу. Гэта так працуе. Зноў дзякую. Карацей, я так добра даставляю, просто нічога не пашкоджую. 1 S-ранг у мяне. Усё офігенна, карацей.
Зараз, карацей, у інтэрв'ю мы будзем чытаць пра гэтых прэпераў. Яны вельмі дзіўная суполка. Не все самі абралі забруцца ў бункеры, хтосьці проста бег ад чагосьці, а іншыя проста нарадзіліся ў бункеры. І нават гэтыя единіцы, якія з намі проста размаўляюць, гэта ўжо дзіва, і мы вельмі доўга над гэтым працавалі. І не дапамагло, што калі мы ў першы раз тут праходзілі, нічога не працавала, і мы проста прасілі іх усталяваць гэтае абарудаванне, якое проста працуе, дзеля нічаго. І цяжка было іх пераканаць у гэтым. Но зараз яны падлучаны, дзякуючы цябе. Магчыма, наконец, скептыкі перадумаюць, калі пабачаць, што мы можам прапанаваць ім ужо на практыке. Працягвай сваю добрую працу, чуеш? Паверні нас на мапу. Окей. Symbiotic Surveillance Society – супольнасць сімбіятычных назіральнікаў або назіральнасці ад Дай Хардмана 3 гады таму. У свеце до стрендинга, до катаклізму, онлайн-сервісы і індустрыя, іх індустрыя была велізарная. Магчыма, найвелізная з іх всех. Люди хотели мець бесстрэсовае і лёгкае жыццё, і безліч кампаній былі рады ім гэта прапанаваць. Людзі самі прапаноўвалі сваю інфармацыю, іх гісторыю пошукаў, іх гісторыю пакупак, вось гэтае вось усё. І за гэта яны атрымлівалі вельмі прыемны персаналізаваны інтэрнэт. Но гэта не была як дыстапічная сістэма назірання з фантастыкі пра тое, што людзі хваляваліся ў 20 стагоддзі. Просто прэдыктыўная рэклама, кастумізаваныя падказкі па здароўю, вось гэтае ўсё. Інтэрнэт трансфармаваў наша жыццё і ў многіх шляхах да лепшага. Но не все былі давольны. Людзі пачалі хвалявацца, што ён пачаў паджымаць свабоды людзей. Што кошт такой лёгкасці быў пастаянны маніторынг і здача свайго кантроля. Мы сталі мембарамі, удзельнікамі сімбіятычнага грамадства пастаяннага назірання. Відавочна, у людзей былі такія ж пытанні да хіральнага сеціва. Досыць вялікая фракцыя гаварылі, што яны нічога не хочуць мець з ёй увогуле. Не далучацца, не нават глядзець праз яе нічога. Но мне здаецца, што яны наіўныя. Няма такой рэчы, як бескаштоўны ланч. Бескаштоўная ежа.
сувязь і удобства, за гэта трэба плаціць. Ну і у нас гэтыя стаўкі павысілись зараз пасля катаклізму. Зараз гэта не проста бартэр. Бартэр паміж прыватнасцю і удобнасцю. Зараз гэта сувязь або нічога, выжыванне або выміранне. Ну, у дачыненні да чалавечества. Higgs Particles, часціны Хіггса. Хартман год таму. Хіггс Монаган? Так, я ведаю гэта імя. Мінулы лідар прыватнай кур'ерскай арганізацыі, наколькі я памятаю. Яны абслужвалі вялікі рэгіён на захад. І яны мелі важную ролю у падтрымкі людзей, якія там жылі. Ну, улічваючы, што мы так далёка і мы раз'единены, у Брыджэс не было ніякага ўплыва на іх аперацыі. Ну і не дапамагло, што сепаратысцкі рух заўсёды меў моцную падтрымку ў тым рэгіёне. Калі ўзровень гвалту пачаў нарастаць ад Демонс або Демонс, групіроўка іншая, магчыма, мы былі шакаваны даведацца, што сам Хіггс быў іх лідарам. Ну так, гэта Демонс, ворагі. Што нам было пра гэта думаць, пра гэта страннае развіццё падзей? Чаму чалавек, якой калісьці сам вербаваў людзей у наш рух амерыканскага рэканструкцыянізма, рэзка змяніў і прысвяціў сябе разбурэнню Амерыкі? Яго імя гэта як гэтае. Май гад. Не пагроза, як абраза. Яго імя як абраза. Ты ж чуў пра часціны Хіггса? Таксама ў фізіцы яны вядомы пад назвай часціцы Бога. А таксама тэрмін поле Хіггса. Тое, што дае всем часціцам іх масу. Без яго атамы бы проста разлятались у розныя бакі і не маглі бы існаваць, як мы ведаем зараз. Не прыцягвались бы. Іншымі словамі, само іх існаванне предотвращае разбурэнне ўсяго. Касмічная іронія, не так ли? Так. Хіральнае сеціва 2. Мама. Ад мамы. Напісана 3 гады таму до першай экспедыцыі. У якімсьці сэнсе хіральнае сеціва выкарыстоўвае пляж, каб дазволіць нам падарожнічаць праз час. Бачыш, мы адпраўляем вялікую масу дадзеных у часе. Адпраўка вялікай
такіх вялікіх дадзеных, такой вялікай масы дадзеных займае час, як бы ты чакал. Но вось гэтая рэч пра біч, час там не праходзіць, не так, як у нас. Магчыма, увогуле там ён не цячэ. Напрыклад, вось як тыя зоркі, якія мы бачым, гэта проста свет тых зорак, якія ўжо загінулі, то бок яны гэты свет прайзвялі 1000 гадоў таму. Перанакіроўванне дадзеных праз пляж гэта як прыхаць у кропку раней у гэтым падарожжы, то бок гэта шарткат. Гораздо короче. Уяви себе массивные дадзеныя, якія перадаюцца амаль за секунду. Гэта тое, чаго мы намагаемся дасцігнуць з хіральным сецівам у тэорыі. І у тэорыі гэтая сеть дазволіць нам рэканструяваць старыя дадзеныя, якія бы мы страцілі. І яна гэта можа рабіць проста з фрагментамі, якія залішылись ад іх. Выкарыстоўваючы EVA-DEVA сістэму аналіза, мы можем взять просто одну фалангу динозавра и экстраполировать за яе все астатняе яго тэла і яго кампазіцыю. Унутраны, знешні, нават яго мазгавыя працэсы у якосці форме. Усё магчыма з хіральнымі вычысленнямі. Іншымі словамі, мы не проста зможам аб'яднаць нацыю, мы зможам павярнуць усё, што мы страцілі ў катаклізме. Нават больш тэарэтычна мы можам павярнуцца нават да тых часоў, павярнуць дадзеныя да тых часоў, да нараджэння планеты і нават раней. Дзякуючы пляжу мы можам скампіляваць усе гэтыя даныя ў адным месцы і знізіць час пераработкі, пераапрацавання. Нават для самых сложных аналізаў да нават 0 секунд. Прэперы ад Fragile 2 гады таму. Калі я была маленькай дзяўчынай, мой бацька сказаў мне, што прэперы гэта тыя, хто вырашылі вельмі даўно, што яны не вераць дзяржаве, і не разрахоўваюць на яе. Што сувязь паміж намі стала вельмі слабая, хутчэй сувязь паміж імі і дзяржавай стала вельмі слаба нават до катаклізму Death Stranding. І не толькі паміж дзяржавай, но і паміж імі і іншымі людзьмі. Аднойчы у нас была сеть, якая аб'яднала ўвесь свет, і мы маглі адпраўляць прадметы з аднаго месца ў іншае, з аднаго кантынента у іншы. І все маглі прыяднацца, сувязацца адзін з адным. Но ўсё яшчэ мы былі ізаляваны, ўсё яшчэ мы адчувалі сябе ў адзіноце. Но камусьці гэта падабалася. Яны нават хацелі больш. Яны хацелі пабудаваць муры на сваіх мяжах. Хацелі бежанцаў,
хацелі адказаць бежанцам, якія прыйшлі да іх граніц, і іншым чужаземцам. Хтосьці хацелі мець нават новыя нацыі, толькі дзеля сябе. Яны пачалі бачыць дзяржаву як ворагам, яны пачалі бачыць дзяржаву як свайго ворага і ворага іх свабод, а не абаронцам іх. Самыя тыя людзі, якія ў гэтых думках зайшлі вельмі далёка, яны нават ужо не верылі сваёй краіне і не дазвалялі ей абараняць іх, калі штосьці пайшло не так. Калі б там вайна здарылась, тэрарызм або іншае, катаклізм. Так што яны будавалі бункеры і закупались кучай прыпасаў і падрыхтоўвались да самага найгоршага. І потым яно і здарылось. Death Stranding. Амерыкі больш не стала. І іх бункеры сталі іх дамамі. Там, дзе яны жылі, яны і паміралі. Ну, калі яны падрыхтоўвались, яны не падрыхтоўвалі жыць там заўсёды, усё сваё жыццё. Таму яны і пачалі разрахоўваць вельмі моцна на кур'ераў. Мой бацька і я, мы не хацелі павяртацца да старой Амерыкі. Мы не хацелі жыць у краіне, якая раздзяляла людзей, расцягвала іх адзін ад аднаго, аддзяляла. Раз'ядноўвала. Мы хацелі жыць у краіне, якая іх разам збірала, аб'ядноўвала людзей, якая дазволіла бы ім падтрымліваць адзін аднаго. І мы намагались і працаваць, каб гэтую нашу мару здзейсніць. Тайфол і моц памылак. Часовы дождж. Ад Ігора 3 гады таму. Я был валанцёрам у Бриджес. Запісаўся з сваім братом Віктарам. Мы обе памятаем Амерыку, калі яна яшчэ была Амерыкай. У нас тады яшчэ былі планы. Не планы. Летакі, planes. Летакі і спутнікі. Калі мы ўсё яшчэ былі павязаны са всеми і са всем. Свет быў тады іншым, найбольшым. І мы хацелі яго павярнуць. Яго абралі ў першую экспедыцыю. Ён адправіўся ў шлях. Мне сказалі застацца тут, у цэнтральным горадзе. Ну, гэта было добра, спадзяюсь. Выдаленне трупаў, служба выдалення трупаў або избаўлення ад трупаў. Гэта значыць, што ты пабачыш многа таймфолаў, часовых дажджэй на працы. С часом ты призвычаиваешься, и у тебя звучается такое, як не звучаецца, з'яўляецца як шестое пачуццё да яго. Шестой сэнс. І ты ўжо адчуваеш сам, калі хмары ўсё зацягнуць. Ну і, конечно, можна паглядзець у неба, і відавочна ты бачыш, што яно ўжо надвігаецца. Але ты ўжо не можаш паглядзець у неба, і відавочна ты бачыш, што яно ўжо надвігаецца.
І гэтая вясёлка у іншы бок, якая перагорнутая, яна гарантуе, што ты у поўным лайне. Но є і маленькія знакі. Штосьці змяняецца ў паветры. Водар іншы, як быццам. Калі ён пачынаецца, то ўсё быстро разряджаецца. Наколькі я разумею, а я разумею немного, гэта што-то павязана з высокай канцэнтрацыяй хіралія, і ён у яго ёсць здольнасць электрамагнітных перашкод або штосьці такога. Ён таксама узаемадзейнічае з вадой, і ў паветра падымаюцца хмары азона або часцічкі азона. З-за гэтага тэмпература проста ўніз апускаецца вельмі хутка. Ну, магчыма, я і прызвычаюся да таймфола, но гэта не значыць, што я імун да яго, што ў мяне ёсць імунітэт да яго. Павер мне, мой сапраўдны ўзрост менш, чым той, на якой я выглядаю. Мой вялікі брат з вялікім задавальненнем пра гэта зараз расказвае. Бы расказваў, калі б ён мяне бачыў. Lake at Ground Zero. Возера на нулявом, на месцы, дзе, карацей, першы выбух здарыўся, першая катастрофа. Віктор Порт-Нот-Сіці, 2,5 гады таму. Калі у першы раз пабачыў возера тут на Ground Zero, карацей, Ground Zero гэта тэрмін у англійскай мове, дзе звычайна вось штосьці ўпершыню здарылася, то бок Ground Zero для, напрыклад, ковіда у нас это вось был Кітай і вось той горад, я не памятаю, як ён называецца. То бок я не ведаю, есть ли у нас тэрмін якосці, якой добра гэта перадае сэнс. Ну, дакладна даслоўны перавод гэта зямля 0. Но мне здаецца, гэта лайнова звучыць, так што я буду гаварыць Ground Zero. Ну ладно, павяртаемся. Калі Віктор упершыню пабачыў гэтае возера, ён быў шакаван яго велізарнасцю. Ён ніколі не ўяўляў, што штосьці можа быць такім вялікім. Гэта было адразу пасля дэфстрэндзінга. І немного людзей бачылі кратары так блізка. Тады я ўсё яшчэ жыў з маімі бацькамі і са сваім братом на ўсходнім пабярэжжы. І той выбух, якой ніколі чалавечства не бачыла, разарваў вялікую дыру ў цэнтры Амерыкі. Тады было много чутак, якія все гаварылі, што гэта быў метэарыт, або гэта была ядзерная зброя, іншая краіна на нас напала. Я тады быў проста ребёнкам, но нават я мог сказаць, што дарослыя нічога не ведаюць. Так што вы можаце уявіць сябе, як я тады сябе адчуваў. І тады мы даведались, што здарыўся яшчэ адзін выбух не толькі ў Амерыкі, но у іншым свеце таксама.
к таму часу, калі да нас далецела інфармацыя, што яны былі войдаўцамі полнымі, як гэта, я нават не ведаю, як яшчэ тэрміналогія проста. Пустэчамі. Пустэча? Ну, пустэча хай будзе. Пойнымі пустэчамі краіны ўжо тады не існавала. Ну ладно, гэта было тады, а зараз гэта зараз. І ўсё лепей, мне здаецца, ўжо. Я толькі што даведаўся, што сын майго брата ўсё яшчэ жыў. Гаворыць, што яго зараз павысілі, і ён таксама будзе кіраваць камандай гэтай па знішчэнню трупаў у Капітал, у сталічным вузле. Ён вельмі добра сябе паказаў у другой, і яго нават абралі ў другую экспедыцыю. Яшчэ 3 гады, і ён прыйдзе сюды да мяне. Не магу дачакацца і пабачыць яго зноў. Гэта было 2 гады таму. Окей. То бок ён, магчыма, помер. Інтэрв'ю прэпера, інжынер. 2 гады таму. У яго персанальным бункеры. Мой гарызонт не тое, каб вялікі або шырокі. Я не магу сказаць, што я падыходжу да свету наружнага. Я ведаю, што такое Бріджэс, і што яны намагаюцца перабудаваць Амерыку. Но калі ты жывеш тут унізе, цяжка пабачыць, як гэта паўплывае на цябе, так? Мае бацькі забурылись у гэты бункер пасля дэфстрэндінгу. Нарадзілі мяне і выхавалі у іх маленькім рае. І разам мы жылі за кошт таго, што нам Fragile Express прынесе. Яны расказвалі мне гісторыі старых добрых дзён, но у мяне ніколі не было уяўлення добрага. Я ніколі не мог пабачыць яе як краіны, якой уже не існуе, штосьці для мяне можа значыць. Для мяне, пакуль Fragile Express прыносіла нам рэчы, нам ніхто іншы не был патрэбен. І дакладна ніякай Амерыкі. Ніякая Амерыка нам не была патрэбна. Што бы гэта ні было. Но потым аднойчы я паглядзеў на частку машыны, якую мы з бацькам будавалі разам. Ён быў таксама інжынерам. І я штосьці прыкмеціў. Там было напісана «Зроблена ў ЗША». Прям там напрынтавана. Я пачаў думаць, што Амерыка ж больш не існуе, но тыя рэчы, якія яна пабудавала, ўсё яшчэ тут з намі. І яны робяць нашае жыццё немного лягчэй. Можна сказаць, што старая краіна працягвае жыць у гэтых рэчах. Таксама, як я працяг сваіх бацькоў. Яны памерлі даўно. Ва ўсялякім выпадке, калі яны былі амерыканцамі, тады я таксама амерыканец. І, магчыма, гэты бункер таксама частка іх і Амерыкі.
Калі я гэта зразумеў, я пачаў усімі сіламі будаваць рэчы, каб дапамагчы іншым і зноў пабудаваць гэтую краіну. Тэрарысты маскіруюць сябе пад кур'ераў Fragile Express, так вось чаму яе ўсё яшчэ так не любяць. Крафтсман год таму. Тэрарысты зноў гэта пачалі. Чуў, так? Яны прабіраюцца ў гарады і з іх у выглядзе кур'ераў Fragile Express. Но мы же не можам проста нікаго не пускаць. Нам патрэбны гэтыя людзі, каб працягваць рабіць тое, што яны робяць. Мы вельмі залежым ад кур'ераў зараз. Хаця, мабыць, мы не павінны. Я чуў, што яны пачалі пераносіць зброю. Чаму яны такія глупыя, я не магу уявіць. Распаўсюджваюць рэчы, якія могуць забіць людзей у свеце, дзе памерлыя гэта бомбы. Памерлыя становяцца бомбамі. Відавочна, тэрарысты гэта пагроза і мулы гэта вялікая праблема. Но хто падумаў пра тое, што эскалацыя гэта тое, што нам патрэбна, калі мы все ведаем, куды нас гэта прывядзе. Нам патрэбна зброя. Не зброя, нам патрэбны рэчы. Не рэчы, а інструменты. Якія могуць з імі расправіцца без таго, каб іх забіваць. І нам патрэбныя тэхналогіі, которых зараз няма, но раней яны існавалі. І таксама мы павінны стрымаць людзей ад таго, каб яны паміралі ад хвароб або ад несчастных выпадкаў. Мы, конечно, не можам ад усяго іх уберечь, но тыя смерці, якія мы можам прадотвраціць, мы павінны гэта зрабіць. Гвалт гэта не толькі непрывабліва. Зараз гэта напрамую суіцыдальна. Таму я і пачынаю рабіць больш-менш летальныя зброю і інструменты у надзеі, што гэта предотвраціць гэтых декалькіх ідыотаў ад самазабойства і забойства іншых. Старонка журнала номер 1. Нічога не вядома, год невядомый. Сёння я зрабіў дастаўку ў бункер побач з Мідлнот-Сіці. Серадзінны узел. Горад серадзіннага узла, прабачце. Гэта не быў мой самы далёкі
самае далёкае падарожжа. Гэта было маё самае далёкае падарожжа, новы персанальны рэкорд. Тады, калі я пачынаў, людзі намагались папярэдзіць мяне, што маё жыццё там будзе пад пагрозай, гэта небяспечна і увогуле, што я не падрыхтована да такога. Я прэпер, я не кур'ер. І што гэтыя прэперы ніколі мне не будуць давяраць. Ну што я павінен быў рабіць? Дзеці без бацькоў таксама павінны есці. І у мяне не было іншых здольнасцей. 2 рукі, 2 нагі. І многа волі. Гэта ўсё, што я мог прапанаваць. На пачатку ўсё было добра. Я прынашу людзям тое, што ім патрэбна, і яны добра да мяне ставяцца. Чым больш даставак я раблю, тым больш замоў да мяне прыходзе. І ніколі не хапляе нікаму кур'ераў, асабіста калі патрэбна. Так што пакуль ты ўсё добра дастаўляеш і не праёбваешся, то цябе штосьці так падкіне. Ну і таксама дапамагае, што ў мяне є 6-й сэнс да пачвар, да біці. І гэта досыць рэдкая здольнасць. І таму мне многа працы прылятае. Інадзі людзі мяне восхваляюць, гавораць мне, што я раблю грамадства, раблю услугу грамадству, дапамагае іншым. Не магу сказаць, што для мяне гэта фактар. Я хутчэй бы трымаўся бы да сябе. Но мне ж трэба выжываць. Я упэўнен, што я сам не спраўлюсь, калі сам уйду. Журнал номер 2. Яшчэ адзін прэпер загінуў. Я пайшоў дастаўляць яму лекі, як звычайна. Но, спадзяюся, я апаздаў. Бедалага не проста помер, ён ужо пачаў разлагацца. У мяне не было часу давесці яго цела до крематорія, так што я павінен быў скінуць яго цела побач з тэрыторыяй пачвар. Лепей так, чым залишаць его там, асабіста ўлічваючы, што мой дом блізка. Трэба, конечно, думаць о себе у першую чаргу. Но калі я яго скінуў, перад тым, як ён выбухнуў, быццам я змог адчуць, як біці рэагуюць на яго труп. Я таксама пабачыў пляж, дзіўная рэч, но я раней яго адчуваў. Калі я ўпершыню забіў кагосьці, або, мабыць, зжёг кагосьці, но ў гэты раз адчуванне было мацней. Но я не сумняваюсь, што гэта было яно. Не ведаю, значыць ли гэта, што ў мяне ёсць думс здольнасці, но я пачынаю думаць, што
ёсць штосьці незвычайнае ва мне. Старонка 3. Некія дастаўшчыкі з захаду пачулі гісторыю аб маіх здольнасцях адчуваць біці і выразілі сваю зацікаўленасць у мне і прапанавалі мне далучыцца да іх. Здаецца, яны пад Брыджсам працуюць. Яны хацят ведаць мой досвед і я ім патрэбен, каб расшырыць іх аперацыі, іх зону аперацый. Магчыма, гэта цікава. Забаўна, я пачаў гэта ўсё з гэтага. У мяне не было выбара, карацей, я проста павінен быў есці і заставацца жывым. Таму я пачаў гэтую працу. Но зараз усё змянілася. Я цяпер альтруіст. Я жыву, каб дапамагаць іншым. Прэперы ў гэтых мясцінах разлічваюць на мяне. Яны нават 5 хвілін без мяне не пратрымаюцца. Што мой татуля сказаў, калі б ён пабачыў мяне зараз? Ён навучыў мяне заботіцца аб сябе, но вось ён навучыў мяне быць самім за сябе, божахна. Но вось я, частка супольнасці, працую з іншымі людзьмі, аб'ядноўваю іх. Тата заўсёды гаварыў мне, што шырокі свет быў небяспечны, што мы павінны астацца ў сваім бункеры і правесці тут усё сваё жыццё і нават паміраць тут. У дупу гэта. Супольнасць — гэта тое, дзе я хачу быць. Старонка 4. Мой сябар помер сёння. Ён быў у гарах на дастаўкі. І было так, маць яго, туманна там. Спадзяюсь, што... Не спадзяюсь. Магчыма, ён загубіўся і сышоў з трапы. Ён клікаў мяне, пра дапамогу, аб дапамогі. Но потым наш радыёканал стаў гэтым, заціх. І я адсюль пабачыў пусточу, выбух. Ён амаль мяне аслепіў. Спадзяюсь, што ён зайшоў у тэрыторыю біці. Немнога нас, кур'ераў, асталось у гэтыя дні. Немногім ты можаш давяраць. І каб яны 100% выканалі працу. Людзі пачалі сыходзіць або паміраць, або дэзертаваць і станавіцца муламі. Вынослівасць — гэта тое яшчэ. Калі мы хацім прыцягваць, нам патрэбна лепшыя тэхналогіі. І яшчэ хтосьці, хто можа назіраць за біці, адчуваць іх. Я інадзі ўсё яшчэ спраўляюсь, но мае сілы ўжо становяцца менш.
слабей, становіцца слабей. Я адчуваю гэта. Жадаю, каб я ведаў, што рабіць, таму што такімі тэмпамі мы ў лайне. Я ў лайне. Мы ўсе ў лайне. Фух, все, мы дачыталі. Дзякую всем, хто глядзеў. Мы ідём у рэйдзік. А я іду спаць. Вось. Дзякуй всем за прагляд. Поніку. Тын-тын-тын, да пабачэння. Не ведаю, калі мы працягнем гэтую гульню. Мабыць, паслязаўтра, мабыць, напрыканцы нядзелі. Ну, працягнем. Всё. Па-па.